живому ефірі галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Вынікі следства под сумневом. Хочу, чтобы произошла эксгумация тела этого самого моего сына. Бацькі Евгена Потаповича патрабуюць незалежнай экспертызы. Союз на 70%. Власть опять вот в этом вопросе, который волнует большинство граждан, опять заняла позицию того, что она все делает за закрытыми дверями. Гулять, дык гулять. Заработать на них не получится, это сплошные растраты. Скінуцца на еўрапейскія гульні заклікаюць бізнесоўцаў. Сям'я Евгена Потаповича, якога знайшлі мёртвым у лесе каля Магілёва, не верыць у празрыстасць следства і настойвае на эксгумацыі цела ды незалежнай экспертызе. Да нас звярнуўся бацька Евгена, які распавёў пра свае падазрэнні. Не могуць болей маўчаць і іншыя блізкія да Евгена людзі. Падрабязнасці ў матэрыяле Юліі Цяльпук. Праз 12 дзён пасля гібелі сына Владимир Потапович прыняў складанае рашэнне. Я просто хочу, чтобы произошла эксгумация тела этого самого моего сына ради того, чтобы установить, как говорится, точки над «и». То есть был суицид, не был. Были эти повреждения, которые в первоначальном выставлено было в Инстаграм, то есть в нижней части тела. Хавалі сына ўрачыста, як забітага пры выкананні службовых абавязкаў. Бо на гэта ўказвалі фотаздымкі з месца забойства, а таксама дзеянні следчых, якія ператрэслі ўсе ваколіцы ў пошуках падазраваных. Пасля пахавання сям'ю ўразіла змена версіі на самагубства. Гэта кардынальна змяніла стаўленне бацькоў да справы. Паўплываць на следства не ўдалося, і родныя звярнуліся да Белсату. Нас даже в морг не пустили. Мы были в морге, с братом сразу у меня было. Нас в морг не пустили туда, чтобы посмотреть тело. Милиция говорила, вам там делать нечего, никто не пустит. Я им объясняю, что я крепко выдержу, ну, в общем, там все шито-крыто так и сделали. Бацькі ўзгадваюць, што сын быў забяспечаны фінансава, планаваў змену аўта і уладкаваў асабістае жыццё. Дзяўчына Юлія, з якой Евген напярэдадні пачаў пражываць разам, таксама адмаўляе магчымасць самабойства маладзёна. Нет, я не верю. Ну, потому что, в принципе, не может быть. Все хорошо, мы съехали, там все равно намного лучше стало. Особо таких проблем, из-за чего можно было что сделать, такого никогда ничего не было. Он же радостный, такой человек, в принципе, ничего не ставит. Працы інспектар ДАІ Евген Потапович дадому не прыносіў, кажа Юлія. Узгадвае, што працаваў ён заўжды на другой змене і з напарнікам. Маці Ольга Паўлова перакананая, што менавіта са службой звязаныя цьмяныя акалічнасці ягонай смерці. Либо он какую-то машину остановил, и он что-то знал. Либо там с трупами видели, либо с оружием, либо с наркотой. Он мне ничего абсолютно не рассказывает. А до этого он мне говорит, я тут своего брата, так что я говорю, ты какого брата? А он говорит, это самое, который застрелился. Гэтая здагадка сваякоў пакідае найбольш пытанняў. Сябрук і аднагрупнік Яўгена Валерый Калькіс загінуў 7 месяцаў таму ў лесе пад Берасцем. Афіцыйна заявілі, застрэліўся праз спрэчку з дзяўчынай. У той справе шукаць праўды хіба запозна, але ў гэтай развязаць прынамсі частку сумневаў яшчэ можна. Юлія Цяльпук, Белсат. Выбухоўка ў Нацыянальным банку. Паведамленне пра мінаванне будынку працаўнікі галоўнай фінансавай установы атрымалі праз электронную пошту. Праверка будынку праводзілася без эвакуацыі працаўнікоў Нацбанку. Сапёрна-піратэхнічная і следча-аператыўныя групы бомбы не знайшлі. Гэта не першае фальшывае паведамленне аб мінаванні будынка ў Менску. Гэтай вясной двойчы эвакуявалі гандлёвы цэнтр «Галерэя». Бомбы шукалі ў гандлёвых цэнтрах «Галілея» і «Замак», а таксама на цэнтральным чыгуначным вакзале. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу аб заведама непраўдзівым паведамленні пра небяспеку. Беларусі не патрэбная саюзная дзяржава з Расіяй. Петыцыю за выхад нашай краіны з Саюзу ініцыявала грамадская кампанія «Наперад Беларусь». А тым часам афіцыйныя прадстаўнікі Беларусі ды Расіі, міністры замежных справаў па выніках сустрэчы заявілі, што і Менск і Масква зацікаўленыя ў развіцці інтэграцыйных працэсаў. Падрабязней Юлія Лабанова.
Отпор сближению с Россией. Сбор подписаў за выход Беларуси со складу союзной державы у интернете распачаў помощник Ганны Конопатской Денис Тихоненко. Заклопоченность интеграции выказала и сама депутатка. Власть опять вот в этом вопросе, который волнует большинство граждан, опять заняла позицию того, что она все делает за закрытыми дверями. Ведь именно в этом вопросе она может найти возможность опереться на общество. Напярэдадні ж Ганна Конопатская звярнулася да Дмітрия Крутога, міністра эканомікі ды кіраўніка беларускай працоўнай групы ў пытанні інтэграцыі з просьбай агучыць умовы расійскага боку адносна будучыні Саюзу. Аднак замест копіяў дакументаў атрымала адпіску. Гэткі ж адказ, што перамовы яшчэ вядуцца, сёння прыйшоў на запыт іншай депутаткі Алены Анісім. Міністр засяроджвае увагу на тым, што гэтаму пытанню шмат гадоў, што гэтае пытанне перыядычна падаграецца, як ён лічыць, прэсай. У сваю чаргу зазначае, што нічога звыш таго, што было раней, пра што раней было дамоўлена, сёння гаворка не ідзе. Літаральна учора стала вядома, што прапановы бакоў адносна выканання дамовы аб саюзнай дзяржаве узгаднілі, цытата, на 70%. Пра гэта па выніках перамоваў са старшынём МЗС Расіі Сергеем Лаўровым паведаміў айчынны міністр замежных справаў Уладзімір Макей. Што ж выклікае сумневы? Одни и те же подписанные пункты, как я уже сказал, выше всегда трактуются по-разному. То есть, когда говорится «мы за единую валюту», да, мы за единую валюту. Никогда Беларусь этого не отрицала, но дальше она говорит о том, что эмиссионных центров должно быть 2. Разам з гэтым адмысловец не здзіўлены тым, што незалежныя дэпутаткі не здолелі нічога даведацца пра будучыню дзяржавы саюзнай і ўласнай. Что касается парламента, то это чисто имитационный орган, поэтому законодательная власть не видит необходимости делиться с ним какой-либо информацией. Для эканамічнай супрацы, у тым ліку паміж Расіяй і Беларусю, існуе Еўразійскі эканамічны саюз. Дык ці патрэбная нам саюзная дзяржава? Пра гэта мы запыталіся ў жыхароў сталіцы. И этот союз, он может рассматриваться как угроза суверенитету. А этого нельзя допустить. Може, ніякі еканамічныя стасункі з Расіяй будуць, але навошта для того саюзная дзяржава? Ось, я лечу будущего и нема. Ну, какое может быть союзное государство, когда они даже по обычным вопросам не могут найти взаимопонимание? Шукаць паразумення ў іншых інтэграцыйных пытаннях з Расіяй на найвышэйшым узроўні будуць у Казахстане. Там у межах паседжання Еўразійскага эканамічнага савету у Лукашэнкі запланаваная сустрэча з Уладзімірам Пуцінам. Юлія Лабанова, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Напружаная ситуация на Балканскім паўвостраве. Сербія прывяла войскі ў поўную боегатовасць для абароны сербскага насельніцтва ў Косаве, часткова прызнанай рэспубліцы. Нагодай стала косаўская паліцэйская спецаперацыя. Падрабязнасці ў Ярослава Стешака. Косово, Митровица. Сирены, вертолеты, полициянты с автоматами ды полициянты у кайданках на фоне российских стягоў. Так выглядала косовская полицейская операция супраць контрабанды и организованной злочинности у регионе, населенным сербами. Рэйды прайшлі ў 12 месцах. 19 афіцэраў косаўскай паліцыі былі затрыманыя. Сярод іх 11 прадстаўнікоў сербскай, 4 албанскай і 4 баснійскай нацыянальнасці. У суседняй Сербии антиконтрабандную операцию у Митровицы полічылі спробую Прыштыны при падтрымцы Албании узять полностью часткова прызнанай республики под контроль. Наша армія будзе абараняць наш народ у выпадку сур'ёзных пагрозаў парадку і жыццю людзей у паўночным Косаве. Мы разумеем усе жахлівыя наступствы, але будзем працягваць абараняць мір і стабільнасць, хоць рабіць гэта ўсё цяжэй, калі яны хочуць знішчыць твой народ. Белград падтрымала Москва. Гэта чарговая правакацыя Прыштыны, скіраваная на застрашванне і выцясненне неалбанскага насельніцтва, усталяванне кантролю над гэтымі раёнамі сілавым шляхам. Падчас аперацыі затрымалі расійскага працаўніка місіі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, але сёння ж вызвалілі. Быў транспартны сродак ААН з адным расійскім і адным мясцовым прадстаўнікамі арганізацыі. Іх адвялі ў паліцэйскі пастарунак, бо яны спрабавалі спыніць паліцыю. Косово абвесціла незалежнасць 11 гадоў таму. Сербія лічыць часткова прызнаную рэспубліку неад'емнаю часткаю сваёй тэрыторыі. Ярослав Стешык, Белсат.
Францыя рыхтуецца адзначаць 75-годдзе аперацыі «Оверлорд» высадкі ў Нармандыі. Лідары заходніх краінаў сустрэнуцца на французскім узбярэжжы, каб ушанаваць памяць дзесяткаў тысяч салдатаў, якія пачалі вызваленне заходняй Еўропы. Падрабязней Александр Папко. Ночное небо Нормандии оживили силуэты тысяч самолетов и парашютов, а на досвідку корабли союзников шквалом огню пробили оборону немцев. Так падзеі 6 чэрвеня 1944 года описывают кинохроники военного часу. Самую великую десантную операцию в истории жыхары Нормандии згадваюць дасюль. У дзень, калі нас вызвалілі, я упаў на труп. У прыцемках я спаткнуўся на толькі што забітага немца. Ягоныя грудзі былі разарваныя. Я выпацкаў калена ў крыві, і мама падумала, што я паранены. Я памятаю целы 2 нямецкіх салдатаў на мосце, па якіх праехала калона танкаў. Гук быў агідны. Высадка ў Нормандыі не была прагулянкаю. Горад Кан, галоўную мэту наступу, узялі толькі праз 1,5 месяца баёў. Страты саюзнікаў першыя дні наступу перавышалі нямецкія ў 2 разы. Некаторыя мястэчкі неаднойчы пераходзілі з рук у рукі. Бліжэй 11 гадзіны вечара вакол зазяхацелі кулямётныя чэргі. Амерыканцы гінулі адзін за адным, а тых, хто не быў забіты, немцы дабілі. 7 параненых яшчэ жывымі кінулі ў балота і закалолі штыкамі. Нам дазволілі дастаць іх толькі праз шмат дзён. 6 чэрвеня 1944 года паўночнае ўзбярэжжа Францыі штурмавалі 150 тысячаў жаўнераў з 8 краінаў, ад Вялікай Брытаніі ды ЗША да Польшчы, Чэхіі ды Нарвегіі. З мора высадку прыкрывалі больш за 680 баявых караблёў. Немцы былі ўсюды, ва ўмацаваннях з кулямётамі і вінтоўкамі. Нас сапраўды чакаў варожы прыём. Я бачыў дэсантны карабель, у які пацэлілі снарады, шмат пажараў, бункеры на беразе. Неўзабаве 93-гадовы ветэран чарговы раз адправіцца ў Нармандыю, каб наведаць магілы сваіх таварышаў. Бітва за французскае ўзбярэжжа забрала жыцці 54 тысячаў салдат саюзнікаў і 20 тысячаў мірных жыхароў. У кожнага было сваё заданне, і ўсе былі навучаныя ў духу брытанскага флоту. Мы павінны гэта зрабіць, нягледзячы ні на што. Заўсёды была небяспека, што ў нас пацэліць бомба або снарад, але я не думаю, што хто-небудзь з нас баяўся гэтага. Гэта здараецца на вайне, вось і ўсё. Мы ясна ўяўлялі, што мы рабілі і чаму мы гэта рабілі, і далей выконвалі сваю працу. На гадавіну высадкі саюзнікаў, якая паклала пачатак вызваленню Францыі ды ўсёй заходняй Еўропы ад нацыстаў, прыедуць некалькі сотень ветэранаў з ЗША, Канады, Аўстраліі ды Вялікай Брытаніі. У цырымоніі возьмуць удзел прэзідэнты Францыі ды ЗША, брытанскі і французскі прэм'ер-міністры. Кіраўніка Расіі на гадавіну не запрасілі. Александр Папко, Белсад. Інваліднасць страціў, але і на працу пайсці не можа. Жыхар горадні Александр Компель змагаецца за права атрымоўваць выплаты паводле стану здароўя. Аднак камісія яму адмаўляе. Што рабіць, калі працаваць немагчыма, а на дапамогу дзяржавы разлічваць не даводзіцца? Разбіраўся Вітаўт Ціўчык. Ледзьве перасоўваецца па кватэры, выходзіць толькі ў двор і рэгулярна трапляе з прыступамі ў шпіталь. Распавядае пра свой дрэнны стан здароўя гарадзенец Александр Компель. Я прохожу 500 метров, я начинаю задыхаться. Это просто начинается ад какой-то. То есть я не могу ни ходить, ни сидеть фактически. Если я долго сижу, у меня начинается сильнейшая головная боль. Раней мужчына меў інваліднасць 3-й ступені з прычыны выяўленай фібрыляцыі перадсэрдзяў. У 2013-м спадару Александру рабілі аперацыю, а 2 гады пазней інваліднасць забралі. З таго часу мужчына неаднаразова змагаўся з медычна-рэабілітацыйнай экспертнай камісіяй, каб яму вярнулі інваліднасць. Я звонил туда, в Минск, я говорил, я хочу приехать туда, чтобы вы меня там непосредственно, в моем присутствии меня могли осмотреть, и я довезу еще остальные бумаги, какие там нужны будут, потому что я понял, что здесь не будет всех бумаг. Вот. В общем, вызова меня не было, они рассмотрели без меня. Мы попросили доктора прокомментовать ситуацию с диагнозами спадара Александра. Владимир Прудников адзначае, что цукровый диабет может в перспективе выкликать еще горшие ускладненні. Это синдром диабетичной стопы. Вось гэта одно з небяспечных ускладненняў, якія могуць прывесці нават да страты канечнасці. Тым не менш, інваліднасць прызначаюць не паводле дыягназу, але паводле агульнага стану пацыента, ягонай дастасаванасці да побыту і працы. Прадстаўнік незалежнага прафсаюзу радыёэлектроннай прамысловасці сцвярджае, што такія выпадкі адмоваў у прызнанні інваліднасці зусім не адзінкавыя. Объяснить это можно
тем, что, к сожалению, наше государство экономит на ряде социальных вопросов. К ним можно отнести установление инвалидности. Ігор Комлік раіць Александру Компелю напісаць скаргу ў Міністэрства аховы здароўя з патрабаваннем скіраваць яго на незалежную экспертную камісію. У выпадку чаго прафсаюз РЭП гатовы ў гэтым дапамагчы. Вітал Ціўчык, Белсат. Еўрапейскія гульні з размахам. На арганізацыю спартовай імпрэзы з дзяржаўнага скарбу выдаткавалі 230 мільёнаў рублёў. Але гэтага недастаткова. Да фінансавання гульняў прыцягнулі і бізнэсоўцаў. Натуральна, добраахвотна, прымусова. Пра вымушаных спонсараў Зміцер Міцкевіч. Еўрапейскія гульні – імпрэза для ўсёй краіны. Таму і фінансаваць спартовую падзею года давядзецца, відаць, кожнаму. Гэтак прыватныя кампаніі ў добраахвотна прымусовым парадку падпісваюцца пад спонсарства, ды проста бясплатна аказваюць дапамогу ў арганізацыі. Спонсарская падтрымка па-беларуску. З прыватнага бізнесу прыцягнуць 8 мільёнаў рублёў для правядзення другіх еўрапейскіх гульняў у Менску. Гэткім краўдфандынгам зоймуцца Менскі і абласны выканкамы па даручэнні Нацыянальнага алімпійскага камітэту. И такое может происходить только когда денег не хватает. Вы же видите, что европейские игры еще заранее было объявлено, что не нашлось международных спонсоров. Потому что маломальски уважающий себя спонсор хочет хоть какую-то отдачу. А здесь заработать на них не получится, это сплошные растраты. Спонсорами гульняў выступаюць буйныя кампаніі кшталту Беларусбанку, Крыніцы ды Промня. Аднак, як паскардзіўся ў сваім профілі ў інстаграме прадпрымальнік Максім Сядура, вядзецца праца і з невялікімі фірмамі. Маўляў, кампаніі, што працуюць у цэнтры сталіцы, абавязалі тэрмінова і за ўласны кошт добраўпарадкаваць свае аб'екты да спартовыя імпрэзы. Организация такой импрезы потребует финансовых выдатков на рыхтование спортовой и городской инфраструктуры. Безумовно, нагрузка на бюджет державы мусить быть максимально сниженная, тому мы ведем працу для притягнения партнеров и спонсоров. Ад правядзення других еўрапейскіх гульняў в свой час адмовіліся Нідерланды. Там пастанавілі, што не пацягнуць такой каштоўнай імпрэзы. Нашыя ўлады такой праблемы не бачаць і гатовыя выдаць на гульні больш за 100 мільёнаў долараў. Ці ўсе ахвочыя падзяліцца сваімі падаткамі? Больше можно было сделать для того, чтобы у нас были побольше зарплаты, чтобы мы сами могли на такие мероприятия частее ездить. Так посмотрите, это все это убыточно. Это вот ремонт дорог, это никому нафиг не надо. Там, где должны быть дороги, их не делают. Где дороги нормальные, их переделывают. Ну, это лишняя трата денег. Есть много других, намного более полезных вещей, на которые можно потратить деньги, кроме как повыпендриваться перед всякими другими странами. З другого боку, спартовыя імпрэзы на агул рэч нятанная. Ды гэта вялікі бізнес, на якім зарабляюць не толькі арганізатары. Гэта і турысты для краіны-гаспадыні, і мільённыя тэлевізійныя кантракты, і стварэнне доўгатэрміновай інфраструктуры. Праўда, ўсё гэта не пра нас, мяркуе журналіст прэсбола Сергей Южик. Сами европейские игры, конечно, очень ужатый формат. Интересных событий мало, игровых видов спорта нету, поэтому зарабатывать практически не на чем. Самый большой плюс – это продажи телеправ. У нас, я так понимаю, тоже их никому дорого продать не удалось. Даже чемпионат мира по хоккею, который более знаковое событие, он у нас не окупился. Все дело в том, что я говорю, что у нас зарплаты маленькие, и, естественно, дорогими не сделаешь ни билеты, ни продукцию, в сувениры, ничего дорогим не сделаешь. На гэтую крытыку ўжо загадзя, адразу пасля пастановы ладзіць гульні ў нас, адказаў кіраўнік Беларусі. Маўляў, усё адно трэба было будаваць і дарогі, і гатэлі, і дамы. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Каб быць здаровым, не абавязкова наведваць спартовую залу ці бегаць. Можна проста хадзіць. Надзвычай карысная скандынаўская хада. Але пакуль мала хто з беларусаў ведае пра яе. У межах тыдня Швецыі Марыя Арцыбашева пазнаёмілася з гэтаю здаровай актыўнасцю. Скандинавская хода, а менавіта так называюць такі шпацыр, хутка распаўсюджваецца па Беларусі. А для тых, хто яшчэ не разабраўся, чаму скандинаўская, чаму хада і навошта гэтыя кійкі, у рамках тыдня Швецыі правялі тлумачальны майстар-клас з трэніроўкай. Актыўнаму адпачынку ў Менску вучылі Цэнтр актыўнага даўгалецця і пасольства Швецыі. Тут былі дзесяткі людзей, як пачаткоўцы, гэтак і аматары скандынаўскай хады з вялікім стажам. Усе яны ўзросту 50+, але гэта зусім не значыць, што такая актыўнасць пасуе толькі сталым людзям.
Яна корисна тим, що збагачає нашу фізичну активність, підключає верхню частку тіла до активной ходы. Мы, опирающиеся на палки, штурхающиеся, взмацняем тяглицы грудного отдела, тяглицы спины, тем самым увеличиваем пульсовую нагрузку и отрымливаем добрую кардионагрузку для нашего организма. У тэарэтычнай частцы Александр распавёў не толькі пра скандынаўскую хаду, але і пра іншыя віды актыўнасці з кійкамі, пра іх адрозненні ды на што скіраваная кожная з іх. Практычная частка стала завяршальнай, з заняткаў адразу на вуліцу, на актыўны шпацыр. Ведаю, што гэта стымулюе фізічны стан і псіхалагічны стан, а гэта вельмі неабходна зараз у нашых умовах і ў маім узросце падтрымліваць сябе ў добрым настроі і ў добрым фізічным стане. Таксама Наталья распавяла, што ў маладосці актыўна займалася лёгкай атлетыкай, але з узростам гэта стала складана. Таму яе і зацікавіла менавіта скандынаўская хада. Бо форму падтрымліваць важна ў любым узросце. Цяпер жанчына асвойвае новую для сябе актыўнасць. Скандынаўская хада таксама змяншае ціск на хрыбетнік і калені, паляпшае працу сэрца і лёгкіх. Магчыма, таму яна і зрабілася вельмі папулярная сярод людзей сталага веку. Марыя Арцыбашева, Белсат. Прыемнага вам вечара і заставайцеся з Белсатам.